У сваёй пісьменніцкай практыцы я карыстаюся замест, скажем, слова «камп'ютар», я кажу «асветар». Замест мабільны телефон – далькажык. Далькажык, даль і каш, кажы далёка, сонейка, мяне прасвечвай аж да самага дадонейка. Янка Купала на купалле. На купалле, на святое, рви, матуля, зелле тое, што ў нас папараць завецца, а шчаслівым быць здаецца, як нарвеш яго даволі ў цёмным лесе, ў чыстым полі, палажы за абразамі, пасвянці сваімі слязамі, двойчы, тройчы акрапліста, злі слязою брылянцістай і чакай з яго прыплоду, ад усходу да заходу, калі выйдуць зелля кветкі, будуць шчасце, меці дзеткі, будзеш маці, меці ў хаце, долю, згоду і багацце. Гэта дзівосны, цудоўны, класічны верш Янкі Купалы. Ой, без класічнага, у Купалы все класічна. Значит так, я пачынаю спачатку. Купалаўская эпоха – гэта эпоха, калі адбываўся працэс стварэння беларускай літаратурнай мовы. І Янка Купала, Якуб Колас і Максім Богданович, яны з мноства беларускіх дыялектаў стваралі літаратурную беларускую мову і адначасова на гэтай літаратурнай мове стваралі свае шэдэўры. А мы беларускую мову называем мова Янкі Купалы. Мы не бачыліся цэлае каханне, на маёй трывозе сівізна, там, дзе ўспомню пра тваё дыханне, там і пачынаецца вясна. Старасці жаданай вобраз блізкі, нібы хваля светлая, мяне вынесе на бераг лігурыйскі і пенсійнай пенай ахіне. Лепшага не прычакаю шчасця. Адчуваючы нахіл круты, я хачу да старасці прыпасці кожны раз, калі далёка ты за маўчаннем, горкімі садамі, што аслеплі ў сонечным пяску, ахвяруеш, вечна маладая, дні дранько, а ночы майсюку. Аднойчы у маладосці я сустракаў Купалле са сваім сябрам у лесе на беразе лясной ракі. І адметнасць этой сустрэчы была ў тым, што нас, юнакоў, было двое, а дзяўчат было вельмі і вельмі шмат. І вось дзяўчаты пачалі пускаць вянкі па этой лясной рачулцы. І умова была такая, да каго прыплывуць вянкі, таго дзяўчаты будуць цалаваць. І сталася так, што ўсе вянкі, а вянкоў было ці 20, ці 25 па колькасці дзяўчат. Дык вось усе гэтыя прыгожыя вянкі прыплылі да майго сябра. Я застаўся ні з чым. Але сябар, ён таму і сябар, што ён з этой сітуацыі выйшаў наступным чынам. Ён зняў з нагі шаравік і пачаў элегантна сваёй нагой у мой бок адпіхваць частку гэтых вянкоў. У час Янкі Купалы паэт быў дзяржаўным чалавекам. У той час літаратура выкарыстоўвалася і грамадствам, і зноў жа савецкай дзяржавай як інструмент ідэалогіі. А сёння гэтая функцыя ад літаратуры і наогул ад мастацтва адпала. Калі гаварыць пра нашых маладых паэтаў, я думаю, яны сябе адчулі вольнымі птушкамі, яны сябе адчулі тымі зоркамі, святло якіх належыць толькі ім. І яны пяюць так, як ім пяецца, яны пішуць так, як ім
пішацца. Зноў жа, яны сябе адчуваюць грамадзянамі свету, застаючыся пры гэтым беларускімі паэтамі. Мне прыснілася сёння доля, запаветны, як слова, сон. Мыссы сон у нябёсным полі, разам жалі блакітны лён, разам жалі, ды раптам серпам я адцяў галаву, вужу, і цярновыя слёзы свербам разарвалі маю душу. Я заплакаў з такім адчаем, на які толькі ў снежні. Я заплакаў з такім адчаем, на які толькі ў сненні змог, як па брату забітым Каін, як Пілат ля Христовых ног. І сказаў мне на гэта: Толя, плачаш, значыць, грахом жывеш. Вуш скрываўлены ў белым полі, гэта мой развітальны верш. І замоўк, і пайшоў няспешна, аж пакуль між аблок не знік. Над вужом, над забітым вершам лён гайдаўся, як сіні німб. Даль кажык, даль і каш, кажы далёка, сонейка, мяне прасвечвай аж да самага, да донейка. Так завяршаецца мой верш, хвалебная песня навасловам, і гэты верш уключаны ў школьную праграму. Ён уведзены ў падручнік для чытання у 8 класе. І таму словам далькажык карыстаюцца школьнікі, карыстаюцца студэнты, увогуле карыстаецца моладзь. І я, як стваральнік гэтага слова, маю надзею, што слова ўсё-такі увойдзе ва ўжытак, увойдзе ў слоўнікі. І, звяртаючыся да вас, паважаныя тэлегледачы, я прашу, карыстайцеся словам далькажык. Гучыць па-беларуску.